Максім Танк, родная мова. З легендаў і казак былых пакаленняў, з калосся цяжкога жыта і пшаніц, з сузор'яў і сонечных цёплых праменняў, з грымучага ззяння бурлівых крыніц, з птушынага шчэбету, з шуму дубровы, і з гора, і з радасці, і з усяго таго, што лягло назаўсёды ў аснову святыні народа, бяссмерця яго, ты выткана, дзіўная родная мова. Няма на зямлі таго шчасця і гора, якога б ты нам перадаць не магла. Няма такіх нетраў глыбокага мора і гор, праз якія б ты не правяла мяне на радзіму, туды, дзе сёння стаіць акрываўлены вораг з пятлёй, над спаленай хатай, над родным загонам, над будучыняй і песняй маёй, над тым, што было і што век будзе вольным. Народ пранясе цябе, родная мова, святлом незгасальным у сэрцы сваім, праз цемру і годы змаганняў суровых, калі шападзей развеецца дым, і нівы разросшыя закаласяцца, і зноў прашуміш ты вясновым дажджом, і зноў зазвініш ты ў кожнай у хаце цымбалам дасі, сярэбраны гром, і вусны расцвеціш усмешкай дзіцяці.